Стоим. «26 верасня. Стаім на той самай пазіцыі, не пераехалі. На падмогу нам прыслалі, кажуць, 4 цяжкія аруддзі і марціры. Пад'ехалі нібыта к нам начою. Грымела ўсю ноч. Немцы стаяць. Абстралялі наш наглядальны пункт цяжкімі снарадамі. Разарвалася болей за 300 снарадаў на адной маленечкай горцы, дзе быў гэты пункт. Дрэва пашчапана там на трэскі. Зямлю развярнула не описать. Камандзір і тэлефаністы балазеткі ў пярэрве абстрэлу ўцяклі. Абстрэл гэты няма што і раўнаваць да ранейшых баёў. Гэта была жудасць неапісальная. Зямля стагнала, і ўсе мы, седзячы збоку, стагналі або нямелі, закрыўшыся далонямі. Батарэя тэрарызавана. Няма ў мяне жадання апісваць, бо думкі і словы спаралізаваны гэтым дзікім страшным гулам, што звініць яшчэ ў вушах. На адну рэч хапае слоў: звяры, звяры, звяры. Ці каб не траціць фігуральных выразаў на паскудства, проста буйныя белыя вошы. На нагах, на спіне, усюды поўзаюць, варушацца. Можна здурнець. «27 верасня. Стаім на той жа пазіцыі. На фронте заціш. Вайна з вашмі. Сніў, што чытаю газеты. Ах, каб спраўдзілася. 28 верасня. Цалюткую ноч пазменна капалі акопы недалёчка ад старой пазіцыі, з якой яшчэ не зняліся. Зрабілі добрыя бліндажы, хоць і дужа пакрыўдзілі будынкі хутарца Жмогуса. 29 верасня. Забіты чалавек. Забіты чалавек. Што тут асаблівага? Здаецца, нічога. А як уяўлю сабе тыя страшныя, мутныя, мёртвыя вочы, вывернутыя мазгі, кроў, сцягнутыя сутаргай і пастаўленыя ўгору адубеўшыя рукі са сціснутымі кулакамі, тады толькі чую значэнне слоў: забіты чалавек. Духовага ж безабразя ва ўсёй глыбіні адчуць не магу. Атупеў. Я лічу па сваіх запісах каманды, колькі патронаў за дзень выпусціла батарэя, раўнадушна дакладваю аб тым капітану Смірноваму, перадаю ад тэлефона дужым голасам каманду: «Адзін патрон! Беглы агонь!» І мяне гэта не чапае. А я ж пасабляю. Не пасабляю, а сам разам з другімі старанна забіваю людзей. Забіваю такіх жа нявольнікаў, як сам. Што гэта я раблю? Пакуль што я не адчуў усяе глыбіні гэтага жаху. Не адчуў, а толькі думаў, што тут вялікі страх. І жудасную сутнасць гэтага страху я зразумею толькі некалі пасля. Значок, которым адзначаюць праўдзівых герояў. Сказано было, як раздавалі георгіевскія крыжы.
А тым часам, седзячы цэлы дзень у акопах, под страшэнным абстрэлам, 4 жніўня праўдзівыя героі, падпрапаршчык Х і старшы феерверкер Z пасылалі па розных справах пад кулі ніжніх чыноў, а самі рабілі ў акопе і закопвалі лапатачкамі. 7 жніўня у другім баі падпрапаршчык F, S, што яму даюць крыжы 4, 3 і ўжо другой ступені, і што быў у той дзень арудзійным феерверкерам, рабіў тое самае. Тое не закопваў, а выкідаў з акопа на лапатачцы. Што ж, з разумнага погляду так і трэба, калі можна уратаваць жыццё, не робячы непатрэбнай рызыкі. Але чаму ж не далі крыжоў тым ніжнім чынам, што павінны былі дзеля службы вылазіць з акопа і бегаць пад кулямі? На ўсіх не хопіць, значыцца, усе падобныя героі, а злашча ў пяхоце, дзе непараўнана болей рызыкі. А ці там гэтак шчодра даюць крыжы? Мы, тэлефаністы, дасталі іх за той бой, калі зазвычай далёка не па-геройску спіраліся. Ты ідзі злучаць провад, а сам, а ты, а чародчый, а я за цябе старшы, мусіш слухаць. Дык у чым жа праўдзівае геройства? І ці шмат пад гэтымі крыжамі герояў? Ці я, можа, нядобра разумею слова геройства? На сучаснай вайне усе героі. Ці лепей кажучы, няма герояў, а ёсць болей ці меней дысцыплінаванае быдла. Можна да крыві грудзі раздрапаць ад паразітаў. Сядзеў у гімнасцёрцы на голае цела і мыў сарочку у сцюдзёнай вадзе без мыла. «Пустое, брат, дело», — сказаў Пашын. «Без вару рады не дасі». Напісаў тату пісьмо, каб нічога не прысылалі, а толькі парашку арагац, труціць гэтых белых бандытаў і як найскарэй. 30 верасня. Жывеш тут нямыцькам, ваюючы з вашмі і хцівым сабакам кідаючыся на вядро з казённаю бурдою, грымяць гарматы, не гледзячы ні на дождж, ні на холад, ні на гразь, ні на цямноту начы, грымяць. На што і за што? Тыя сацыялісты, што адразу заявіліся паражэнцамі, за сваю цвёрдасць духу маюць будучыню. Не баюся ў гэты момант саглядатаяў, хай прачытаюць маю кніжачку і расстраляюць палявым судом. Толькі ці надоўга ў мяне гэткай смеласці? За сянняшні дзень батарэя выпусціла 426 шрапнеляў і 114 гранат. Ну і быў дзянёк, але годзе апісвання баявых прыгажосцей. Дзевяты дзень бою на гэтай пазіцыі. Сяння пабіў сваіх вошай. Мыт у мяне і ў беленькага, ці не ад бульбы? Ядзім з кухні толькі ўвечары, бо ў дзень пад'язджаць кухні забаронена. Паглядзець з гары, дык здасца, што тут мёртвае поле, нікога няма, ніхто не едзе і не едзе, нічога нідзе не варушыцца, пустыня. А колькі сядзіць тут людзей, як мышэй у норах. Прывезлі трохі хлеба, выдалі па 21 крошцы кавалачку цукру, у ногі сцюдзёна, боты працякаюць. Ой, выпарыцца булазні, надзець чыстую кашулю, павячэраць смачна і легчы спаць у цёпленькім. Нічога болей не хачу на свеце. Ах ты, доля моя, доля, доля горкая моя, і не адна моя, цэлых мільёнаў.
1 кастрычніка. Сяння прыйшоў ліст ад родных, пасланы 9 жніўня. Вось дык пошта. Нічога, ўсё добра. Стахвана забралі, але спадзяецца, што як апалчэнец на пазіцыю доўга, а можа і зусім не трапіць. Сям'я яго жыве ў нас. Лаўрынька расце, вучыцца. Ураджай у нас сёлета добры. З цёмналесся пабралі шмат людзей. Як праваджалі, усе вельмі плакалі. Але гарэлка забаронена. І ніякіх скандалаў, ніякіх п'яных выбрыкаў. Ціха, спакойна. І мора слёз. Усюды поўна плачу і жалю. Прадракаюць блізкі канец вайне. Нічога, ўсё добра. І радасць мая, што атрымаў ліст, радасць ціхая і супакойная, а можа тупая, тут атупееш. І калі было тое 9 жніўня, за гэты час магло быць колькі змен, колькі навін. Ці жывеш ты яшчэ на свеце, мой браце, Стахване? Лепей пра гэта не думаць і вярнуцца да сваіх штодзённых тутэйшых спраў. Праўда, справы даволі аднастайныя. Што сёння было? Еў бручку і мак на голым і нудным гародзе жмогуса, каб хоць троху перастала ссаць пад лыжачкай. Спаў гэтую ноч у хаце на саломе. А бачыў, як дывізіённы ад'ютант раздаваў крыжы. Героі лаяліся, спрачаліся. Яму не варта, таму няма за што. Ён быў-ткі пад агнём, а я што, пад снегам? Чуў, як у сенцах касавокі Халуй, так салдаты завуць дзіншчыкоў, родам Туляк, казаў, што ён, вярнуўшыся з вайны, укіне салдацкую вопратку ў агонь у печы, каб пагарэла ўся гэтая брыдота. Потым ён ганіў хахлоў, а так салдаты завуць сваіх таварышаў, якія родам з Украіны і таксама з Беларусі, што яны свой паёк цукру і гарбаты не спажываюць самі, а прадаюць крамнікам, каб злажыць грошы і вярнуцца службы дамоў у лакіраваных ботах элегантамі. Гарбаты піць не ўмеюць хахлы, фу! Дзьмуць, ды як сабакі, хляўк, хляўк. Яго таварыш, дзяншчык, з беларусаў, спакойна бараніўся. А што мне твая гарбата? Калі я добра пад'ем, дык і вады нап'юся, смагла. У нас, як касіць ідуць, сала ці сыраквашы з хлебам наядуцца, а ў вас, праўда, як сабакі, жыдзенькая гарбаты, сёрб-сёрб, і пабег хартом-чартом на сенажаць. Якая ў яго можа быць работа? Яму толькі на гармошцы тады рыпаць. Цярпліва даслухаўшы спрэчку да канца, я папрасіў у іх вады памыцца, але яны абодвы мне адмовілі. Сказалі, што няма ў іх вады, і бурчалі мне ўслед. Невялікі пан, паходзіць і так. Вальнашляючы, трэба было даць. Чаму не даў? Гэта ж твой хахол. Тады я пайшоў у хату, дзе месцілася канцылярыя дывізіёна. Я быў сёння прысланы сюды для сувязі з батарэяй. Тут распівалі гарбатку з малаком пісары. Старшы над імі быў вусаты паляк ці апалячаны беларус з Віленшчыны, чамусь з рускім прозвішчам Маслоў. Пан пісар Маслоў засыпаў мяне пшепрашамі. Пане, пане, прошым пана. Ён чуў, відаць, ад некага, што я паляк. Далікатна узвёўшы гутарку на польскую мову, Маслоў моцна бедаваў, што, на жаль, не ўмее пісаць гэтаю найдалікатнейшай у свеце моваю. По-рускаму так далікатна не напішаш, як па-польскаму. А я друк чытаю, а пісаць не ўмею. О, каб я ды ўмеў пісаць па-польскаму. Што б ён тады зрабіў, ён не даказваў. Маслоў, відаць, не быў селянін, бо надта непрыгожа абыходзіўся са старым гаспадаром хаты, ціхамірным і пакорным жмогусам з сівымі стрыжанымі вусамі і маленькімі вочкамі, і высмейваў яму, што католік, а па-польску умее толькі 5-10 слоў. Гаспадары тут жывуць як свінні, але ўсяго маюць. А вось з вышэйшых, хто польскіх, мабыць, сябе Маслоў залічаў да гэтых вышэйшых, тыя бядуюць, у Расіі ходу яны не маюць. Другі вялікую адукацыю дастаў, а сядзіць без працы, і ніхто яму не плаціць пенсіі.
або ён займае зусім нізкую супроць сябе вакансію. Кажучы так, пан Маслоў асцярожна заглядаў ад столу ў мае вочы, шукаючы спагады, але ў размову ўбіўся ардынарац. «Вось прыкладам, як наш Маслоў, усяго толькі пісарам». Маслоў крыху збянтэжыўся, пачуўшы насмешку, ды не падаў віду і прыняў ардынарцавы словы як камплімент сабе. «Можа, дурню, гарбаты хочаш?» – спытаўся ён у ардынарца масляным галаском, пад якім хавалася ёлкасць. «Толькі без млека, бо не хопіць пану вальнапісанаму». «А я сваёй напіўся», – вясёла адказаў ардынарац. Адвярнула і мяне ад пачастунку пісара. «Як будзе ў Польшчы свой круль, вось тады пан Маслоў сваё здабудзе», – зноў пажартаваў ардынарац. Маслоў моцна пачырванеў, ды толькі замест адказваць ардынарцу накінуўся на беднага жмогуса, павярнуўшы свае вусы на яго ў парог хаты. «Каб гэтыя дурні не забываліся так, што яны ёсць палякі і павінны дабівацца Польшчы, то... Не скончыў і шчупянуўся, ці не сказаў лішняга, расправіў і падкруціў свае рыжыя вусішчы і абвёў вышэйшымі, але не зусім бяспечнымі вачыма кампанію. Другія пісары моўчкі сёрбалі гарбату і не паднімалі вачэй. Увайшоў ад'ютант дывізіёна, шчуплы штабс-капітан, таксама паляк, з Беларусі магамітанін. Маслоў перад начальствам дужа цягнуўся, асабліва ўваччу другіх салдатаў перад гэтым ад'ютантам. Цяпер ён, як спружына, сарваўся з месца і гаркнуў на ўсю хату каманду: «Устаць! Смірна!» Потым ён закамянеў перад сваёю шклянкою з гарбатай, і мы ўсе ўсталі і закамянелі. Гутарка наша скончылася, і гаспадар Жмогус тож устаў і выцягнуў свае рукі ўздоўж ног, як салдат. Калі афіцэр скамандаваў: «Вольна!», я, ардынарац і гаспадар выйшлі з хаты ў сенцы. Там ардынарац яшчэ далей талкаваў Жмогусу, хоць той нічога не разумеў. «Гаспадару ўсё роўна, будзе ў Польшчы круль ці не. Падаткі яшчэ большыя за зямлю прыйдзецца плаціць, бо Польшча замалая, каб мець свайго круля. Праўда, отец?» Жмогус толькі ківаў галавою і зрэдку мармытаў нешта у сваёй незразумелай нам мове. Я пайшоў к тэлефону і далей не чуў. Другога кастрычніка, 11-й дзень тут. А сёння 2 кастрычніка, але цёпла, сонечна, пагодліва. Уранні думаў, гледзячы на балота з вадою пры нашай пазіцыі, якое бывае гэтае балота раннюю вясною. Жабы, ці як у нашай вёсцы кажуць, люгашкі, ква-ква, а лаза гаркава пахне. Страляніна мала чутна, а мы саўсім не страляем. Хадзіў па горадзе і шукаў маку, а знайшоў усяго некалькі і то падгніўшых мачынак. З'еў іх і адну бручынку, пару мачынак прынёс беленькаму, спамінаў. Малым быўшы ў цёмным лесе, трос з дзяцьмі мак і еў лыжачкамі, што мы лоўка рабілі з мачынак. Дарагі татачка, прышліце арагацу і запісную кніжку. Тэлефон наш сянне ўночы троху падмок, бо ў акопе на дне макравата ад блізкага балота. Было троху сваркі. Кажуць, што немцы начою пайшлі ў атаку, але былі начыста скошаны нашымі кулямётамі. Нямецкі пражэктар разбіт. Трэцяга кастрычніка. Пухам табе, чужая зямелька. Прыйшоў ліст з дому, дзе сумная навіна, Ляксей Піліпёнак забіт. Першая ахвяра з нашае вёскі малоху вайны. И сколько их в борьбе за край родной
удалых, маладых, зубрыў некалі ў рускай школе і з рускай хрыстаматы. За які родны край? І наогул за што? Ці ж Беларусь будзе мець нейкую палёгку ад гэтае вайны? А не здарыцца так, што, дастаўшы перамогу на фронте, руская рэакцыя ўзмацуецца і загне нас у яшчэ горшы рог. Ляксейка, Ляксейка, спакой вечны табе, бедная матка твоя. Прыйшла і наша ніва за 25 верасня. Колькі радасці прыносіць мне наша друкаванае мужыцкае слова, нервы мае распускаюцца. Але чаго мне саромецца, што я тут, на гэтай праклятай вайне, з нежаданымі спазмамі ў горле і прыкрымі хваравітымі слязьмі на вачах цалую лісты з дому і нашу ніву з Вільні. Чаго сароміцца мне? Эх вы, слёзы, слёзы, дурныя вы слёзы, не засцілайце мне вачэй. І ты, дурное сэрца, не сціскайся болем і жалем. У нумары летапісцы з Мітрака бядулі. Яны мне тут душу перавярнулі. Шкада мне цябе, моя бедная, убогая, невучоная і такая багатая творчым духам мужыцкая бацькаўшчына. Плач, выпісвай, як летапісец, свае невядомыя шырокаму свету і такія, можа, малаважныя на яго шырокі погляд мукі свае. Волат незразумела. Відаць, што аўтар не сядзеў у акопах. Прабаваў сёння ўсведамляць аднаго салдата-беларуса з нашага пяхотнага прыкрыцця. Прачытаў яму кавалачак з летапісцаў. А вот, саўсім па-простаму, дзеравенскі язык, як яго, маларасійскі завуць, ці што? А ў вас як гавораць? А ў нас так. Ні па-польску, ні па-руску. Вы каталік-беларус? Але мы польскай веры, польскія. Чытаю яму: даражэнькі сынок, і далей запавядання. Так у вас гавораць, ці можа што не так? Вот-вот, зусім так. Трагічны смех. Але нарэшце ён зразумеў мяне і сказаў: калі так, як кажаце, дык Беларусь павінна быць. Што ж, ці мы чым горшыя за іншых? Гэта добра, гэта справядліва, што трэба свабоды, зямлі чалавеку, гэта лоўка. Толькі ён стаў муляцца ў сваіх развагах, спыніўся. Што ж толькі? Толькі аднаго баюся. Як астанёмся самі па сабе, без рускіх і польскіх, жыды нас зусім заядуць. Чаму заядуць? Як будзе усім воля, усе будуць роўныя, дык нашто ім нас заядаць? А вы ведаеце, што вось гэта, што я вам чытаў, напісаў наш беларускі жыд. Ці праўда? Не можа быць. І праўда, і можа быць. А ўсё ж на пункце аб жыдах мы не пачулі поўнай еднасці. У яго вачах так і асталася нейкая нявера, нешта няпэўнае, хоць ён і казаў, як бы патураючы мне: што ж, на мой век жыдоў выстарчыць, хопіць. І нічога апроч добрага сам я ад іх не бачыў. А я ўжо мусіў ісці на батарэю. Пра падпаручніка Сізова салдаты кажуць: чуць не плача ў акопе.
Яму хочацца нешта зрабіць на фронте, каб не сорамна было, прыехаўшы ў отпуск. Яму хочацца руху, дзейнасці, прыгожыя вайны, а тут сядзі у гнілым акопе. Як ён быў рад, што камандзір батарэі даручыў яму зрабіць бліндаж на нашым наглядальным пункце ў пяхотных акопах на самай пярэдняй лініі. Як ён цяпер цешыўся, што зрабіў гэты бліндаж. Пэўна ж, не сваімі, а салдацкімі рукамі. Вось ён вярнуўся. Сіняе, хоць і блізка вечар, восеннае неба, лятуць галкі і вароны. Ціха. Падпаручнік з захапленнем апавядае, што немцы абстралялі іх з вінтовак, але нічога, бліндаж зроблены, і сам ён, падпаручнік Сізоў, 11 куль у іх выпусціў. Гаворыць, і язык у яго тоўсты, мясісты і чырвоны, моладасць і здароўе. Сам прынёс салдатам лісты з канцылярыі і радасна, ласкава раздае іх. Чацвёртага кастрычніка, 13-й дзень тут. Ночаю згарэў ад нямецкага снарада хутарок, дзе мы абаграваліся. Цяпер няма дзе абагравацца. Пазіцыя гэтая страшэнна знялюбіла. У часе пажару узлаваліся мы і жарнулі па нямецкім акопе 2 патроны, беглы агонь. Страляніна па гэтай камандзе, калі ўся батарэя дружна грукоча, мне найболей падабаецца. Беленькі дастаў пасылку, і мы ўсе паласаваліся, смакавалі, ляндрынкі, шакалад, курылі папяроскі. Адным разам усё з'елі, і сам беленькі, усё гамонячы і гамонячы ад радасці, дужа вясёлы, з'еў найменей. У яго аж румянец на шчоках разліўся, і вочы заблішчэлі, як выпіўшы. Наеўшыся, кінуўся мяне цалаваць, крычаў: «Жывём, браце Лявон!» Увечары ён троху апаў духам, але, разгаманіўшыся, зноў павесялеў, прызнаўся мне, што ўтаіў ад кампаніі 1 плітку шакаладу. І мы з'елі яе удвух з ім. Елі па малым кавалачку, цэлую ноч, бо дзяжурылі. Пятага кастрычніка. Пісьмо з дому. Бедная ты, моя мамачка, і ўсе маткі больш маюць за дзяцей гора чымся ўцехі. Разважаў на тэму, ці можна было б зрабіць так, каб знішчыць любоў родных, чалавецтва было б шчаслівейшае. Сумна. 6 кастрычніка. 15-й дзень мы тут. Цяжка. Перабег да нас нямецкі салдат, гаворыць, што ім 4 дні есці нічога не давалі. Паляк-пазнанец. Я ў рускім войску, як той паляк у нямецкім. Значыцца, хлеба другі дзень няма. Купіў жмогу са гнілых дулек на 15 копеек, папсаваў бруха. Не хочацца пісаць. 7 кастрычніка. За дзень батарэі выпушчана 37 гранат і 93 шрапнелі. Усё на свеце дрэнна. Восьмага кастрычніка. Сённяшняй начою на дрэве ля пажарышча, дзе быў раней хутарок, і мы хадзілі абагравацца, задавіўся на рэмені ад карабіна яўрэй, дабраволец з пяхотнага прыкрыцця нашай батарэі. Ува ўсіх цяжка і брыдка на душы. У прыкрыцці чалавек 50, і я гэтага дабравольца раней, на жаль, не заўважыў. Ды яны ж там і мяняюцца часта.
Салдаты наогул страшэнна не любяць дабравольцаў. Заўсёды дражняць: дабраволец за дзень да прызыву запісаўся. Можа, і тут здзекі таварышаў былі адной з прычын самагубства? Ніхто нічога не ведае. Адзін наш батарэец Кастраміча злае ў беднага самагубцу так: лахудра, вошы заелі. Беленькі маўчыць, і я маўчу. Яшчэ зусім малады хлопец, з інтэлігентным, як відаць, тварам, а цяпер страшна і брыдка на яго глядзець. Згінуў. Шкада, цяжка, непрыемна. Не хочацца болей пісаць. Ужо 17 дзён стаім тут, і абрыдла мне гэтая пазіцыя страшэнна. А 9 кастрычніка, 18-й дзень тут. Учора ўсё гаманілі, што замірэнне скора будзе, не пазней 25-го гэтага месяца. Ну і даў немец замірэнне, што і языкі угаманіўшых сцяла. Змрокам, калі наш камандзір раз'юшыўся і стаў пускаць 2 патроны беглы агонь, немец падгледзеў, мабыць, блізка ад стрэлаў і схапіў кірунак на батарэю. Або раней у дзень са змяйковага аэрастата прыкмеціў, што людзі тут ходзяць, бо хадзілі пехацінцы з батарэйнага прыкрыцця, і нашы батарэйцы насілі салому ў зямлянку гарохам. Раптоўна, ані ні з тога, ані з сёга, толькі канчаўся дзень, толькі ўжо цямнела, бухнула па нас першая граната. Блізюхтанька ад батарэі, у самае балота. Зараз яшчэ пералёт, недалёт, узяў у вілку, засмаліў. «Намяры ў равочкі!» — крычыць першы раз такім агалошаным голасам капітан Фядотаў. Намярамі завуцца салдаты пры аруддзі, бо праца іхняя размеркавана па нумарах. І я заўважыў адным вокам збоку і знізу, бо ўжо ўкінуўся ў акоп, як і капітанавы ногі беглі хавацца. Мусіць, усе тым часам пахаваліся, бо капітан Фядотаў заўсёды хаваецца апошні. На батарэі стала мёртвая ціша, свая, наша, а ў ёй грэхала чужое. Мы сядзелі ў акопе, я і беленькі, а Пашын не паспеў і ўкаціўся ў акоп першага ці другога аруддзя, бліжэйшага ад нас. Сядзелі і са страхам прыслухоўваліся, як дрыжыць пад намі зямля ад удараў. І зноў чуем, як некалькі снарадаў лягло перад батарэяй, некалькі адзаду ў яе. Папраўляе вілку, варушыцца прыгнешаная думка. Потым страшэнныя разрывы аб-ідзе, а ўсё на батарэі грукат жудасны і безупынны. «Беленькі, што ты цяпер думаеш?» Неўспадзеўкі для сябе самога пытаюся, каб хоць троху развеяць страх. «Думаю, сюды, у нас кахне», — адказвае беленькі, і вусны яго варочаюцца не так, як заўсёды. «І я таксама думаю. Гэта ўсе так». Няма слоў і вобразных параўнанняў, каб выказаць усё гнятучае чуццё чакання смерці ад кожнага гудзячага снарада. Перасталаткі. Ох, уздыхаем, як пасля хваробы. «Ці ёсць раненыя і забітыя на батарэі?» — пытаецца камандзір па тэлефоне. Забегалі, засуяціліся. «Ёсць і не!» — выпаўзаюць з акопаў, азіраюцца. «Здаецца, усе жывы, здаровы!» — разводзіць ува ўсе бакі рукамі, асабліва ласкавы цяпер капітан Фядотаў. «Вот смаліў, дык смаліў! У душу б яго гэтак смаліла!»
хрыстятся и лаются, и смяются солдаты. А кругом нас паразварочваны ў зямлі страшэнныя ямы, на дне якіх зямля як бы абпалена, як бы пабялела. Аглядаюць гэтыя ямы, супакойваюцца, жартуюць. Гэтак шчасліва абышлося. Праўдзівае пекла было, а ніхто не ранен, не забіт, і ўсе акопы, і ўсе аруддзі цэлы. Раптам бяжыць ад сваіх убогіх акопчыкаў пехацінец з нашага батарэйнага прыкрыцця, хрыпіць спуджана і дзіка: «Фельчара! Насілкі! 2 параніла! Кісяля забіла! Можа, яшчэ ёсць, развярнула ўвесь акоп!» Падпаручнік Іваноў пайшоў з санітарамі туды. Аднаго раніла ў шчаку, адарвала палову языка, другога ў патыліцу, а трэці, той самы нешчаслівы Кісель, якому я чытаў летапісцаў, з мітрака Бядулі, які баяўся жыдоў, яшчэ каўкнуў ротам разы 2, як мы прыйшлі з санітарамі, і быў гатоў. Усе гэтыя людзі з запасу, немаладыя. Стаім тут 18 дзён. Колькі ж яшчэ будзем стаяць? Абрыдла. Усё мне тут абрыдла. 10 кастрычніка. Раней некалі салдаты прарочылі замірэнне на сённяшні дзень. Цяпер адкладзена да 25 гэтага месяца. Хто ведае, што будзе гэтага 25, ці дажывём мы да яго. А калі дажывём і міру не будзе, салдаты яшчэ далей адкладуць, пакуль збярэцца музыканцкая каманда ў пехацінцаў, а то няма каму іграць адбой. Так у нас тут жартуюць. Сяння, сцюдзёны вецер, дробненькая мрозь, хмары са ўсіх бакоў, усё нешта прымоўкла, не страляюць. Салдаты найболей сядзяць у акопах. Што ім рабіць? Узводны выйграў у карты некалькі рублёў і паслаў нумара на хутары гусіну купіць. А калі удасца ўкрасці, і будзе частаваць сваіх. А што будзем есці, калі тут доўга пастаім і ўсё купім, і ўсё тут пакрадзём? Сяння мы елі нішчымную бульбу, і то балазе. Учора ўвечары адзін снарад нямецкі трапіў у штаб палка, узарваў ракеты і спаліў хату. Надта хораша выглядала, як сноп ракетаў рассыпаўся па цёмным небе. Ах, каб нам гэткая цяжкая артылерыя, якую маюць немцы. Добра, хаця што немцы горш за нас страляюць, а то была б нам лазня. Пехацінцы з прыкрыцця астатнімі падзеямі тэрарызаваны. Ва ўчарашнім няшчасці бачаць кару боскую за смерць жыда-дабравольца. Сваімі вечнымі прычэпкамі дабраволец, казённая шкура, запісаўся за дзень да прызыву і да таго падобнымі давялі да самагубства. Я думаю, што каб і наш беленькі чуў 100 разоў на дзень: «А жыд, жыд, балавіт, табе зата мне від», дык і не чуючы знявагі, а толькі ад аднаго ідыёцкага паўторвання кінуўся б у пятлю. Па абедзе мы выкапалі сабе талакою за табаку беленькага новенькі тэлефонны акоп, дужа добры, за кенцам, ну, як бы зямлянку. Стаіць на сухім грудку, і вада пад нагамі, як у старым, не чвякае. З змрокам паклікаў мяне ў сваю хату камандзір. Я пайшоў з яго пасланцом-ардынарцам. Толькі падышлі да хутара, як страшэнна цяжкі, вялікі дужа, мяркуючы па сіле ўзрыву чамадан, бабухнуў у дрэва ля пуні. Грэхнула так, што затраслося ўсё. Мы ўскочылі ў сенцы, і атуль, калі шаробкі разляцеліся, убачылі вялізны куль дыму, зямлі, месца ўзрыву.
А ў сенцах дзікан, беларусы з Міншчыны, які некалі спрачаўся з другім дзеншчыком у справе піцця хахламі гарбаты, памыўшы талеркі ад афіцэрскага абеду, іграў на скрыпцы сваю вечную кадрылю. Ён так злякаўся, што аж скрыпку упусціў з рук. Засароміўся нас, падняў скрыпку і аглядаў яе з усіх бакоў і да вуха прыкладаў: ці не пабілася? Выбег спуджаны камандзір: дзе? Але болей немец не страляў. І чаму быў пушчаны гэты адзін, такі вялізны, такі дарагі чамадан, я не разумею. Калі сціхла і камандзір гукнуў мяне ў хату, я першы раз убачыў на яго грудях нашытую георгіеўскую стужачку. Ужо не раз я чуў, як салдаты казалі, што, убачыўшы камандзіра з тою стужачкою, трэба яго віншаваць, і казалі, як трэба віншаваць. І я сказаў цяпер: маю гонар радавацца, ваше высокаблагародзе, бачачы на грудях. Дзякуй, перабунтаваў ён мяне, доблеснага начальніка заслужоную награду. Вось, значыцца, пачаў ён даваць мне працу, быццам хацеў, каб я перастаў казаць сваю рацэю. Дай Божа, другі! Разышоўся я і раптам спужаўся. Мая рука нялёгкая, што, як на маё жаданне, будзе яму другі крыж. Драўляны. Ах, навошта? Я сказаў астатнія словы. Камандзір заказаў мне работу. З 2-вёрстае карты зрабіць 1 вёрстку і, апроч таго, нарысаваць пазіцыю батарэі ў маштабе 1 к 8400. Я пайшоў працаваць у канцылярыю за вярсту адгэтуль і па дарозе восеннай, бязлюднай думаў, каб цяпер ляцеў снарад і адарваў бы мне палец на левай руцэ, я чарціў бы праваю і паказаў бы рану, толькі скончыўшы заказаную мне камандзірам працу. Хай бы ведалі, які я... Зразумела, што я зараз і лаяў сам сябе за падобныя разважанні і дзівіўся, чаму падобнае глупства лезе ў галаву, ці то пад уплывам чытанай мною раней рускай літаратуры, ці то яшчэ з якіх прычын. 11 кастрычніка. Учора, ішоўшы з канцылярыі назад на батарэю, я заблудзіўся, узапрэў ад хады і ад баязні, што не знайду батарэю. Пасля маіх высокіх разважанняў самая камічная прыгода. А карту я так і не паспеў начарціць. Балазе ўзяўся за гэта падпаручнік Сізоў. Спаў я ў хаце, вошы шукаў, раздзеўся, добра спаў. Хто можа адчуць гэтую радасць і прыемнасць спаць раздзеўшыся? Толькі той, хто блізу месяц спаў у ботах і ў шынялі. А начаваў гэта я на тым хутары, дзе афіцэры начуюць толькі ў другой палавіне. Цяпер сяджу ў акопе і ў рукавічках пішу. 12 кастрычніка. Не пішацца, не ведаю, які сёння дзень, і лянуюся вылічаць. На левым фланзе вялікі бой, у нас толькі з паразітамі бой. Ціха, нудна і цяжка. Тринадцатага кастрычніка. Жонка плача, што раса падзе, сястра плача, што ручай цячэ, матка плача, што рака плыве. Сяння раніца марозлівая, лог белы ад парошы, у паветры ні тумана, густая цёмная пара, ногі шыбка ідуць па скрыпучай траўцы. За кустом выкінуў з дзесятак белых, чарнаватых пасярод буйных вошын. Палягчэла на душы. Па абедзе разбіраў і чысціў карабін. Трэба памазаць, а няма чым. Пашын пажартаваў, даў раду, чым памазаць. Але і гэтага ў нас мала, бо кормяць толькі ўвечары адною бурдою. Пад вечар проста замучыла пякотка. Мусіць, ад хлеба. Трымаемся хлебам. Апроч таго, меў другую прыкрасць. Праходзячы міма камандзіра, не аддаў чэсці, бо думаў, што не 20 жа разоў на дзень аддаваць. Аказваецца, яшчэ не важныя солдат. Хоць 100 разоў праходзіш міма, трэба казыраць і казыраць. Дастаў добрую праборку ад камандзіра, потым ад старшага. Старшага за мяне была ад камандзіра вымова. А ну вас усіх к чорту!